Гэта праграма «Вяскоўцы» і з вами Інна Падрэцкая. Жыллё і сучасны спартыўны комплекс. Такія падарункі атрымалі жыхары Аршанскага района да навагодніх святаў. У гарадскім пасёлку Балбасава пасля капітальнага рамонту з элементамі мадэрнізацыі адкрылі стадыён, а ў аграгарадку Барздоўка работнікам мясцовага сельгаспрадпрыемства ўручылі ключы ад новых дамоў. Алімп – стадыён з багатай больш як 20гадовай гісторыяй. У свой час ён быў лепшым у Аршанскім раёне. Сёння з'явілася ўсё неабходнае, каб ён вярнуў былую славу. Новая старонка гісторыі спартыўнага комплексу ў гарадскім пасёлку Балбасава пачалася фактычна з пачатку 2021 года. Напярэдадні навагодніх святаў спартыўны аб'ект урачыста адкрылі пасля капітальнага рамонту і мадэрнізацыі. Работы праводзіліся са снежня 2019 года на падставе указа кіраўніка дзяржавы нумар 506. За 12 месяцаў Алімп фактычна атрымаў другое жыццё. Звонку і знутры значна змяніўся адміністрацыйны будынак. На тэрыторыі спарткомплексу з'явілася шматфункцыянальная хакейная коробка, якая летам трансфармуецца ў поле для міні-футбола, а на стадыёне сучасная бегавая дорожка з сінтэтычным пакрыццём. Сделали очень хорошую беговую дорожку. Велосипеды, 15 велосипедов, лыжи, 30 пар лыж, 20 мячей, 120 коньков. Падчас адкрыцця абноўленага спарткомплексу прайшла першая трэніроўка выхаванцаў дзіцяча-юнацкай спартыўнай школы футбольнага клуба «Орша». Юныя футбалісты з нецярпеннем чакалі, калі яны пачнуць займацца ў камфортных умовах. Зараз у іх з'явілася магчымасць рыхтавацца яшчэ больш сур'ёзна і дасягнуць новых спартыўных вяршынь. Есть возможность заниматься футболом и достигать своих каких-нибудь целей. И тут очень хорошо все оборудование, и не только для как занятия футболом, тут можно и в хоккей поиграть, и просто на турниках позаниматься. Я считаю, что это хорошо. Раздевалки хорошо оборудованы, все для удобства. Ну, есть цель достигать новых результатов, заиграть на профессиональном уровне. На спарткомплексе будуць займацца і лёгкаатлеты Аршанскай спартыўнай дзіцяча-юнацкай школы Алімпійскага рэзерву нумар 2. Тут жа будуць праходзіць урокі фізкультуры для навучэнцаў агульнаадукацыйнай школы. Акрамя таго, Алімп плануе прымаць розныя спаборніцтвы, спартакіяды і чэмпіянаты. Здесь мы планируем проводить и игры лицензирования по футболу. Также здесь будут проводить и соревнования по легкой атлетике, начиная от районных, городских, и даже будем сюда и область просить. Для этого все здесь сделано. Я к чему говорю про эти старты, поэтому здесь будет задействован не только городской поселок Балбасово, поэтому востребованность будет и загрузка тоже здесь будет. Спарткомплекс чакае не толькі юных і прафесійных спартсменаў, а і мясцовых жыхароў. На абноўленых трыбунах для гледачоў, разлічаных прыкладна на 500 месцаў, падтрымліваць любімую каманду і назіраць за гульнёй стала яшчэ зручней. А можна праводзіць час і з карысцю для ўласнага здароўя. Пасля рамонту на спорткомплексе з'явілася воркаут-пляцоўка. Брусы, турнікі і іншыя вулічныя трэнажоры. Тут ёсць усё неабходнае для заняткаў спорту. Любы жадаючы можа прыйсці і патрэніравацца на свежым паветры. Яшчэ адзін падарунак да навагодніх святаў для жыхароў Аршанскага района – 10 новых дамоў у аграгарадку Барздоўка. Ключы ад аднаго з іх уручылі мясцовым жыхарам Алегу і Марыі Ачкоўскім. Сямейная пара працуе на мясцовым сельскагаспадарчым прадпрыемстве «Барздоўка Агра». Яго работнікам зрабілі незвычайны навагодні прэзент на васелье. Доволен. Все условия, газ, вода, все как и в городе, так и здесь будет. Конечно, впечатление такое приятное, что ничего практически делать не надо будет, только вот заходи и живи. Усяго ў барздоўцы ўзвялі 10 новых дамоў для работнікаў сельгаспрадпрыемства. Іх будаўніцтва вялося адначасова на працягу паўгода. У далейшым колькасць такіх коттеджаў павялічыцца. З'явяцца дзесяткі рабочых месцаў на новых малочна-таварным комплексе і свінарэпрадуктары. Будет дополнительно строиться дома, потому что на тех людей, которые будут обслуживать, нам это жилья, конечно, не хватает. И дополнительно в следующем году планируется строить дополнительно жилье для тех семей, которые будут приезжать и работать в данном предприятии.
За апошнія гады Барздоўка значна змянілася. Сёння аграгарадок не пазнаць. Там правялі газ, абнавілі школу і дзіцячы сад, рэканструявалі цэнтр адукацыйных, культурных і сацыяльных паслуг, дзе зараз працуюць бібліятэка, пошта, спартыўная і актавая залы, танцавальны клас і майстэрні. У цэлым сельскія глыбінкі Аршанскага раёна ператвараюцца ў сапраўдныя вёскі будучыні. В каждом районе нужно работать по примеру Аршанского района. В каждом абсолютно. Если речь вести о жилье, то буквально в январе такие же домики мы сдаем в Верхнедвинском районе, в Витебском районе. И мы определились по развитию животноводческих крупных площадок. Мы понимаем, что будем делать в следующем году в социальной сфере, в здравоохранении, образовании, в спорте, культуре. То есть это огромнейший пласт работы, но он не разбросан отдельно какими-то проектами. Это комплексное развитие села. У сельскай мясцовасці ствараюцца камфортныя ўмовы як для жыцця, так і для працы. Напрыклад, з'яўляюцца дзясяткі новых рабочых месцаў. Для гэтага будуюцца сучасныя і малочна-таварныя комплексы. Адзін з іх належыць рэспубліканскаму вытворчаму унітарнаму прадпрыемству «Вусці», якое па даручэнні кіраўніка дзяржавы было перададзена Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі. Сёння тут да мясцовых умоў адаптуецца унікальная для рэспублікі парода жывёл дацкія чырвоныя каровы. Усяго пакуль прыбылі 250 замежных рагуль. Гэта першы вопыт у краіне па ўтрыманні адной з лепшых у свеце парод па прадукцыйнасці малака і яго якасных паказчыках. Усяго плануецца закупіць 1200 такіх жывёл. Не меншая ўвага надаецца і самім умовам працы, у тым ліку абсталяванню і тэхніцы. Нядаўна гаспадаркі паўночнага рэгіёну папоўніліся больш як 350 новымі трактарамі «Беларус». А зараз у Аршанскім раёне на сельгаспрадпрыемстве «Барздоўка Агра» апрабуюць яшчэ адзін з наймагутнейшых трактароў, але ўжо расійскай вытворчасці – РСМ 3535. Агрэгат прызначаны для апрацоўкі вялікіх плошчаў у кароткія тэрміны. Пад яго капотам больш за 500 конскіх сіл. Тэст-драйв тэхнікі правёў і старшыня віцебскага аблвыканкама Мікалай Шарснёў. Наперадзе ў машыны выпрабаванні на полях. Испытания начнутся непосредственно с началом посещения полевых работ, с первых дней. И потом будут дадены результаты, будут сделаны выводы. Сельская мясцовасць сёння на асаблівым кантролі ўлады. Робіцца ўсё магчымае, каб вёскі жылі і развіваліся.